Вітаю вас, дорогі сябры. Як мяне чуваць? Калі ласка, калі мяне хтосьці чуе, напішыце, ці чуваць мяне, як мяне слышна. Итак, яшчэ раз вітаю вас, дарагія сябры. Сёння я хачу вам расказаць пра аднаго дзіўнага, проста цудоўнага боскага доктара і вялікага сусветнага маштабу вучонага, які пакінуў пасля сябе неацэнную навуковую спадчыну. І гэтая спадчына нясе надзею для многіх нават безнадзейна хворых людзей. І пра тое, як была адкрыта адна з самых высокаэфектыўных метадалогій псіхасаматыкі, мы сёння з вамі і пагутарым. Калі ласка, калі мяне добра чуваць, напішыце што-небудзь у нашым чаце. Я разумеў, якая ў нас з вамі сувязь. Добра. Добра. Итак, мы сёння будзем размаўляць пра Рыка Герда Хамера, доктара Хамера. І гэта не толькі цудоўны чалавек, не толькі вялікі навукоўца, але, як вы убачыце з майго расказу, гэта таксама і творчы чалавек, і вынаходнік, і таксама нават у нейкай ступені містык. У добрым значэнні гэтага слова, канешне. Пачынаем. Рык Герд Хамер – гэта нямецкі тэрапевт, урач-анколаг, доктар медыцыны, магістр тэалогіі, стваральнік і заснавальнік германскай новай медыцыны, альбо яе яшчэ называюць новай нямецкай медыцыны. Гэта такая новая парадыгма, якая абгрунтоўвае саматычныя змены, так званыя хваробы, так званыя хваробы, на пяці асноўных біялагічных законах прыроды. Доктар Хамер нарадзіўся 17 мая 1935 года ў горадзе Мэнтмане ў Фрысландзіі ці Фрызіі, што ў Нямеччыне, Германіі, у сям'і пратэстанцкага святара. Чаму я буду так падрабязна распавядаць вам пра біяграфію гэтага цудоўнага доктара, вялікага лекара, сусветнага навукоўцы? Для таго, каб лепей зразумець увесь шлях да гэтага важнага адкрыцця. І мы з вамі сёння таксама, можна сказаць, паўторым гэты шлях. І усе людзі, хто будзе нас сёння слухаць, сёння ці ў эфіры, ці ў запісу, таксама будзе разумець, кожны чалавек, хто паслухае гэты запіс, будзе разумець, як доктар Хамер прыйшоў да свайго адкрыцця. Зараз вельмі шмат інфармацыі ў інтэрнэце, у розных другіх крыніцах, друкаваных крыніцах, ёсць вельмі, скажам так, нават негатыўная інфармацыя ёсць пра доктара Хамер і ягоны метад. Але каб праўдзіва, аб'ектыўна зразумець, што гэта за метад і што гэта за адкрыцце і як працуе псіхасаматыка на падставе
нямецкай новай медыцыны ці германскай новай медыцыны, мы і пройдзем сёння такі з вамі шлях, паўторны шлях гэтага вялікага навуковага адкрыцця, якое нясе выздараўленне і надзею велізарнай колькасці цяжкахворых людзей. Итак, наш доктор Хамер, як мы ўжо сказалі, нарадзіўся 17 мая 35 года у пратэстанцкай сям'і, у сям'і святара пратэстанцкага у Фрысландіі на Нямеччыне. І у 22 гады, пасля 8 семестраў навучання ва ўніверсітэце горада Цюбінга, ён здаў дзяржаўны экзамен спачатку па тэалогіі і атрымаў ступень магістра тэалогіі. А ў 24 гады ён здаў такі ж дзяржаўны складаны іспыт на магістра медыцыны. Ва ўніверсітэце горада Цюбінга ён пазнаёміўся з Зігрінд Ольденбург, лекарам, студэнткай, якая пасля стала яго жонкай, з якой пражылі яны ў шлюбе амаль 30 гадоў, аж да самага 85 года. У 26 гадоў, пасля двухгадовай абавязковай практыкі і абароны дысертацыі, доктар Хамер атрымаў прафесійную ліцэнзію доктара медыцынскіх навук і атрымаў таксама права працаваць лекарам у ўласнай практыцы. Ён працаваў ва ўніверсітэцкіх клініках Цюбінгена і Хейдельберга. У 1972 годзе, пасля наступнага спецыяльнага экзамена, доктар Хамер атрымаў права працаваць інтэрністам. Ягоная жонка таксама стала лекарам, і яны некаторы час працавалі разам у сваёй уласнай прыватнай практыцы. Да жніўня 1978 года гэта была вельмі шчаслівая, здаровая сям'я з 4 дзецьмі, з вялікай колькасцю сяброў, паспяховая сям'я. Акрамя ўсяго гэтага, доктар Хамер любіў пісаць вершы, пісаць музыку, асабліва любіў вынаходзіць усялякага роду медыцынскія прылады. І самым знакамітым яго вынаходствам стаў скальпель Хамера. Ён так і назваў свой скальпель скальпель Хамера. Гэта быў такі адмысловы хірургічны нож, які стаў вядомым ва ўсім свеце. Яго выраблялі, прадавалі ва ўсіх краінах свету і выкарыстоўвалі ў самых розных шпіталях. Калі мы дакладней на яго зірнём, то бачым, што на ім шына з велізарная колькасць бегаючых нажоў, кожны з якіх прыкладна ў 20 разоў вастрэй любой брытвы. І гэта дазваляла рабіць дакладныя аперацыі, вельмі дакладныя аперацыі, вельмі тонкія надрэзы, якія нават амаль не крываточылі. І натуральна, гаенне ран было нашмат лепш, і нават рубцоў практычна не заставалася пасля гэтага скальпелю доктара Хамера. Скальпель доктара Хамера лекарам вельмі спадабаўся, асабліва ў пластычнай хірургіі, дзе вельмі важна, каб не было рубцоў, слядоў і гэтак далей. Сам доктар Хамер на той момант быў урачом-анколагам і таксама выкарыстоўваў у сваёй практыцы скальпель уласнага вынаходства. Доктар Хамер і ягоная жонка Зігрід Хамер марылі пераехаць у Італію, там хацелі пабудаваць клініку і лячыць бедных і бяздомных людзей. Дзякуючы шматлікім вынаходствам і патэнтам доктара Хамера, гэтая мара ўжо пачала спраўджвацца.
Хамер з жонкай купілі зямлю і пачалі будаваць сваю клініку ў Італіі. Сям'я пераехала ўжо ў Італію. Сам доктар Хамер дапрацоўваў апошнія месяцы ў буйным анкалагічным цэнтры Хайдельберга, які знаходзіцца побач з Мюнхенам. І вось у той момант здарылася непапраўнае. 18 жніўня 1978 года у 3 гадзіны на раніцы здарылася нешта проста жудаснае. Справа ў тым, што у доктара Хамера быў сын Дзірк Хамер, якому тады было ўсяго толькі 19 гадоў. І вось аднойчы, катаючыся з сябрамі на яхце па міжземным моры, ён быў змушаны за шторму зайсці ў бухтачку невялічкай выспы і прышвартавацца ўжо да стаялых тамака яхтаў. Ягоныя сябры хлопцы пайшлі ў рэстаран на беразе, а сам Дзірк лёг у яхце, каб крыху адпачыць. У гэты час у рэстаране гуляў Віктор Эммануіл фон Савоян. Гэта прынц Італіі, гэта значыць сын караля Італіі Умберта фон Савояна. Добра падпіты Віктор Эммануэль фон Савоян паводзіў сябе не вельмі адэкватна, і хтосьці яго сфатаграфаваў пры гэтым. Італьянскаму прынцу гэта вельмі не спадабалася, і ён выхапіў стрельбу, прызначаную для палявання на сланоў, пачаў ганяцца за гэтым фатографам і страляць у яго. Той бедалага, забегшы па мастку на крайнюю яхту, скінуў масток у ваду і пачаў хавацца ў гэтай яхце. Ну а раз'юшаны прынц заскочыў у гумовую лодку, якая стаяла ля берага, падплыў да гэтай яхты і пачаў яе абстрэльваць. Напомню, што у яго была стрельба для палявання на сланоў. І дзве кулі трапілі якраз у Дзірка Хамера, які, моцна стаміўшыся, заснуў у сваёй яхце. Дзірк, ускрыкнуўшы і паклікаўшы на дапамогу, вельмі хутка страціў прытомнасць ад болю. Яго крык пачулі, выцягнулі з лодкі. На іншай яхце яго пераправілі на выспу Сардзінію, адтуль самалётам у Валенсію, ну а з Валенсіі самалётам у Нямеччыну да бацькі, да доктара Хамера. У выніку сыну доктара Хамера Дзірку зрабілі 18 аперацый. 19-я аперацыя была па ампутацыі правай нагі. Амаль 4 месяцы доўжылася барацьба за жыццё сына доктара Хамера. Ну, 19 аперацый разам з ампутацыяй нагі. Бацька, гэта значыць доктар Хамер, амаль увесь гэты час быў побач з Дзіркам. І нягледзячы на ўсё гэта, сын 17 снежня 78 года памірае на руках у свайго бацькі. Пасля трагічнай гібелі сына доктар Хамер сам захварэў на рак яечка. І так як ён ніколі не быў сур'ёзна хворы, то выказаў здагадку, што прычынай яго хваробы мог стаць моцны стрэс пасля гібелі сына. Але тады гэта была яшчэ толькі здагадка. Асноўныя даследаванні гэтага тэмату яшчэ былі ўперадзе. Смерць сына Дзірка, доктара Хамера Дзірка, прывяла доктара Хамера да біялагічнага канфлікту страты. Але гэтага доктар Хамер канчаткова яшчэ не разумеў і зразумее яшчэ толькі праз 3 гады. Адным чынам, сам доктар медыцыны і врач-анколог захварэў на рак, захварэў ракам. Доктар Хамер, як лекар, дазволіў выдаліць сабе яечка з ракавай пухлінай.
Але пры гэтым ён адмовіўся ад апраменьвання і хіміятэрапіі. На што яму ягоныя калегі сказалі, што няма ніякіх шансаў на выжыванне. Шансы, канешне, былі, але шансы, што доктар Хамер выжыве, ацэньваліся ягоннымі калегамі, лекарамі самай вядомай нямецкай анкалагічнай клінікі, менш чым у 1%. Але ён адказаў, што яго гэта не палохае, і такім чынам ён толькі хутчэй сустрэнецца з любімым сынам. Але доктар Хамер не памёр, а нават наадварот ішоў на папраўку. І яго не пакідала думка аб прычыне яго захворывання на рак. І ён пачаў апытваць іншых змешчаных у гэтай клініцы пацыентаў з дыягназам рак і выявіў наступнае. Усе хворыя на рак, напрыклад, усе хворыя на рак яечка, змаглі яму пацвердзіць, што да захворвання перажылі канфлікт страты кагосьці блізкага, як, у прынцыпе, і ён сам. Усе ім апытаныя, хто хворыя на рак печані, маглі яму пацвердзіць, што да захворвання перажылі канфлікт страху памерці ад голаду. Усе хворыя на рак лёгкіх змаглі пацвердзіць доктару Хамеру, што да захворвання перажылі страх за сваё жыццё ці жыццё блізкага ім чалавека. І гэтак далей, і гэтак далей. Гэтак ён вырашыў, што ўжо гэтак доктар Хамер вырашыў, што калі ўжо нашы душэўныя перажыванні неяк адбіваюцца на нашых органах, то не можа быць, каб і мозг, як галоўны кампутар у нашым арганізме, у гэтым працэсе не ўдзельнічаў. Звярнуўшыся да кампутарнай тамаграфіі мозгу, ён выявіў, што ўсе нашы стрэсы ці так званыя біялагічныя канфлікты, як ён іх так называе у дальнейшым, пакідаюць у мозгу бачныя сляды, цэнтрам якіх заўсёды з'яўляюцца кропкі мозгу, якія кіруюць працай адпаведных нашых органаў. Прааналізаваўшы гісторыі сваіх пацыентаў, доктар Хамер зрабіў тамаграфічныя даследаванні, адпаведныя медыцынскія і псіхалагічныя высновы. Да свайго здзіўлення, доктар Хамер выявіў выразную карэляцыю паміж пэўнымі канфліктамі душэўных узрушэнняў і тым, як гэтыя узрушэнні выяўляюцца на тым ці іншым органе і як усе гэтыя працэсы звязаныя з мозгам, а дакладней з вызначаным яго участкам, які адпавядае за яго працу, адказвае за яго працу і адпавядае нейкаму тэмату ў жыцці. Разважаючы як прафесійны анколаг, доктар Хамер прыйшоў да высновы аб прамой карэляцыі паміж стрэсам у сувязі са смерцю свайго сына і развіўшымся ў яго ўласным захворваннем. Доктар Хамер пачаў здагадвацца, што шок або псіхалагічная траўма ударае зусім інстынктыўна па арганізме чалавека, аўтаматычна задзейнічаючы глыбінныя біялагічныя механізмы. Больш за тое, эвалюцыя спецыяльна стварыла гэтыя механізмы для адаптацыі да цяжкіх абставін у жыцці. Пазней ён прааналізаваў узоры сканавання мозгу ў сваіх пацыентаў і параўнаў іх з адпаведнымі медыка-псіхалагічнымі запісамі. Пры гэтым ён таксама выявіў выразную сувязь паміж шокам і зацямненнем у розных абласцях мозгу, пашкоджанага спецыфічным відам шоку, і адпаведным органам, дзе развіваўся рак у залежнасці ад віду псіхалагічнай траўмы.
Такім чынам, доктар Хамер адкрыў аб'ектыўную заканамернасць, пацверджаную яго шматлікімі клінічнымі даследаваннямі. У чым заключаецца гэтая заканамернасць? Справа ў тым, тое, што адкрыў доктар Хамер, знешняя стрэсавая сітуацыя ўплывае на псіхіку, правакуючы яе вострую негатыўную рэакцыю. У сваю чаргу, рэакцыя псіхікі вызывае біялагічны канфлікт, і мозг працуе інтэнсіўнее, каб вырашыць гэты канфлікт, каб дапамагчы чалавеку выжыць ці выйсці з цяжкай жыццёвай сітуацыі. Мозг і біялагічныя праграмы, якія выпрацаваны прыродай на працягу эвалюцыі жыцця на планеце, запускаюць працэсы ў адпаведным органе. Па сутнасці, зона мозгу, якая адказвае за пэўны канфлікт, і адпаведны орган стараюцца дапамагчы свайму ўладальніку справіцца з гэтай цяжкай жыццёвай сітуацыяй. І дапамагаюць так, як умеюць, як іх запраграмавала прырода ў ходзе эвалюцыйнага развіцця. Некалькі такіх прыкладаў. Напрыклад, у дзяўчыны няма хлопца, і яна ад гэтага псіхічна ці псіхалагічна вельмі пакутуе. У іншых ёсць, у яе няма. Няма кавалера, жаніха. Пры пэўных умовах арганізм можа пачаць дапамагаць сваёй гаспадыні знайсці так званага прынца. Як ён будзе дапамагаць? Ну, канешне, так, як запраграмавала яго прырода. Напрыклад, як і ва ўсіх жывёл, арганізм жанчыны будзе імкнуцца павялічваць выпрацоўку феромонаў і іншых біялагічных рэчываў, якія прыцягваюць сексуальных партнёраў. А каб выпрацоўваць гэтыя біялагічна актыўныя рэчывы, феромоны, у арганізме будуць расці адпаведныя тканкі, якія іх выпрацоўваюць. У тым ліку, гэта, напрыклад, сценкі влагалішча, ці параўрэтральныя залозы, ці залозы скіна. І вось, дзякуючы ім, дзяўчына ўжо вельмі шмат феромонаў, не дзяўчына, а арганізм дзявочы шмат феромонаў выпрацоўвае, дзяўчына фантануе сваімі феромонамі, і вось яна нарэшце прыцягівае ўвагу некага хлопца, і ён становіцца яе жаніхом. Арганізм рады, што дапамог, але ж у прыродзе вельмі ўсё мудра і разумна, нічога не бывае лішняга. А тут, тады, калі была праблема, бракавала ці не хапала магутнасці тканак, яны нарасталі, праблемы няма, і гэтыя тканкі ўжо сталі лішнімі. Што ж рабіць? Арганізму трэба ад іх пазбавіцца. А як пазбавіцца? Вельмі проста, як заўсёды, праз распад тканак. У тым ліку, дзякуючы і бактэрыям, якія ў нашым арганізме выпаўняюць таксама сваю прыродную функцыю. І вось можа пачацца так, што, напрыклад, у дзяўчыны з'явіцца ці малочніца, ці якісь запальныя працэсы ў адпаведных органах і гэтак далей. Але гэта ўсё роўненька адбываецца па тых механізмах і працэсах, якія пісаў доктар Хамер. Другі прыклад ужо няхай будзе мужчынскі прыклад. Напрыклад, нейкі мужчына вельмі закахаўся, але тут раптам з'явіўся канкурент, які таксама прэтэндуе на яго каханую. Ці можа нават ягоная каханая выбірае не яго, а іншага, ці пакідае яго, а ідзе да іншага. І у мужчыны вялікі стрэс і адначасова
глыбокі біялагічны канфлікт. І тут мудры наш арганізм уключаецца ў дапамогу свайму гаспадару. Як ён будзе дапамагаць свайму гаспадару? Ну таксама, як умее, як можа. Так як? У дадзеным выпадку можа пачаць расці прастата. Прастата. Біялагічная логіка прыроды тут такая. Чым большая прастата, тым больш выпрацоўваецца спермы і тым больш шансаў, што пры сустрэчы са сваёй каханай гэты мужчына так залье яе спермай, што у канкурэнта проста не будзе ніякіх шансаў. І па гэтаму арганізм, мозг дае каманду органу на нарастання тканак прастаты. Прастата разрастаецца, разрастаецца, разрастаецца. І на гэтым ўсё не заканчваецца. З ростам прастаты мужчыны можа ўзнікнуць шмат праблемаў. Прастата можа пераціснуць некія жылкі, некія участкі у нізу медніцы таза і вызве яшчэ больш розных праблем. І у той час, калі звернецца мужчына да ўрачу, яму скажуць: «О, бацінька, тут такая-такая вялікая праблема, рак ці амаль што рак». Але гэта яшчэ таксама не ўсё. Калі ж праблема вырашана і дзяўчына ці самка заваёвана, арганізм задавалёны і пачынаецца пазбаўленне ад непатрэбных тканак, ад непатрэбных магутнасцяў прастаты. Пачынаецца распад гэтых тканак. Зноў жа ж падключаюцца бактэрыі, дапамагаюць гэтаму распаду, запальныя працэсы і так далей. І гэта ўсё толькі прыродныя механізмы. Падобны ж біялагічны канфлікт, толькі у выглядзе канфлікта страты дзіцяці, быў запушчаны і у доктара Хамера, і гэты канфлікт вызваў рак яечкаў. Мала таго, што гэта жудасна, увогуле жудасна, а яшчэ больш жудасна і цяжка было доктару Хамеру адчуваць уласнае бяссілле дапамагчы уласнаму сыну, калі ты сам лектор. Дарэчы, на гэтым фоне, на гэтым тле у маці, у жонкі Хамера ці у маці развіўся рак грудзей. Да ўсяго гэтага дадаліся агідныя, вельмі агідныя паводзіны сям'і прынца. Спачатку бацька прынца Умберт II даслаў тэлеграму з выбачэннямі і было абяцана аплаціць усе выдаткі па лячэнню. Для гэтага быў складзены пратакол і ўсе яго падпісалі. Але ж потым адвакат Дзірка, сына доктара Хамера, прызначаны нямецкім консульствам у Марселі, перакінуўся на бок каралеўскай сям'і, і падпісаныя пратаколы раптам зніклі. Таксама, як і пісьмовае прызнанне прынца ў ягонай віне. У Хайдельбергскай хірургічнай універсітэцкай клініцы, дзе знаходзіўся Дзірк, таксама не ўсё працякала карэктна. Туды па тры разы на дзень названівалі адвакаты прынца і ўгаворвалі шэфа клінікі не асабліва старацца падоўжыць жыццё юнаку. Бо тады ж па дамоўленасці сям'я прынца павінна была б выплачваць Дзірку пажыццёвую пенсію. Да таго ж часу у Дзірка была яшчэ і нага ампутаваная,
і мець перад вачыма жывы напамін гэтай непрывабнай гісторыі сям'і прынца не хацелася. Урэшце бацьку забаранілі ўвесь час знаходзіцца ля ложка свайго сына і сталі напампоўваць дзірка морфіям. Усе гэтыя драматычныя падзеі абрынуліся на плечы самотнага бацькі доктара Хамера. Справа ў тым, што сям'я, астатняя сям'я доктара Хамера ў гэты час знаходзілася ўжо ў Рыме, куды яны пераехалі незадоўга да гэтага няшчаснага выпадку. Праз два месяцы пасля смерці сына хвароба бацькі дала б сабе знаць. Між іншым, бацька прынца Умберт другі таксама зрабіў на гэтай гісторыі рак, таму што ён за ўсіх гэтых нявартых махінацый вакол гісторыі страціў павагу да сябе, і гэта стукнула па яму па іншым сістэмам. У 1979 годзе аслабленаму пасля дзвюх аперацый доктару Хамеру падсунулі прапанову замяць канфлікт, бо меўся быць суд над прынцам. Яму прапанавалі 2 мільёны нямецкіх марак. Тады прагназавалася яго хуткая смерць, таму што лічылася, што яго жывот поўны метастаз. А насамрэч гэта былі сухоты брушыны, што, як лічыць доктар Хамер, згодна з яго канцэпцыяй, гэта і прывяло да яго пазней да яго больш паскоранага акрыяння і гаення хваробы. Нагадаю, што шансы, што доктар Хамер выжыве, ацэньваліся лекарамі-анколагамі ў меней, чым 1%. У выпадку адмовы доктару Хамеру пагражалі запэцкаць яго імя, выжыць з Рыма і паспрыяць яго поўнаму фінансаваму краху. І вы ведаеце, сям'я італьянскага прынца свае абяцанкі пазней стрымала. Акрамя таго, яму намякалі, што ў выпадку яго партасці з ім можа адбыцца дарожны няшчасны выпадак са смяротным зыходам ці яшчэ штосьці падобнае. Яму казалі, што ён павінен падумаць аб фінансавым забеспячэнні сям'і, бо яму засталося жыць ужо нядоўга. Экс-манарх быў упэўнены, што здзелка адбудзецца, справу ўдасца замяць, таму яго хвароба на час заціхла. Але доктар Хамер выбраў суд, які ў 82 годзе прызнаў прынца вінаватым. Пасля гэтага хвароба экс-манарха Італіі успыхнула з новай сілай, ад якой ён неўзабаве і памёр. У 1981 годзе у доктара Хамера з'явілася магчымасць праверыць сваё меркаванне аб псіхалагічных прычынах узнікнення раку ў анкалагічнай клініцы пры Універсітэце Мюнхена. Ён атрымаў там месца галоўнага лекара-інтэрніста. І праца закіпела. 4 кастрычніка 1981 года наш герой выступіў па баварскім тэлебачанні з заявай аб адкрыцці ім новай сістэмы ўзнікнення, лакалізацыі і праходжання ракавага захворывання. Механізм запуску ракавай хваробы ён назваў Дыркхамер-сіндром, таму што першы раз назіраў яго ў сябе пасля смерці сына. Між іншым, калі доктар Хамер зразумеў, што рак запускаецца шокавай сітуацыі, у сне да яго з'явіўся сын Дзірк і сказаў, што ўсё такі ёсць, пацвердзіў. Але пры гэтым сын доктара Хамер Дзірк яшчэ сказаў, што бацька павінен далей думаць, шукаць і назіраць, так як яшчэ дзве важныя рэчы ім пакуль што не адчыненыя. Доктар Хамер выявіў, што кожная хвароба паходзіць ад удару ці траўмы, якая застала нас знянацку.
У момант, калі канфлікт узнікае нечакана, шок шкодзіць пэўную вобласць у мозгу, выклікае паражэнне, пазней доктор Хамер называе гэта паражэнне ачаг Хамера. І на тамаграме мозгу гэтыя ачагі бачныя ў выглядзе набору канцэнтрычных кольцаў. Доктор Хамер ідэнтыфікаваў гэтыя кольчатыя ачагі ў галаўным мозгу у той час, як радыёлагі разглядалі іх як фактар збою ў абсталяванні. Тады спецыялісты кампаніі Siemens, вытворца абсталявання для камп'ютарнай тамаграфіі, правёўшы праверку абсталявання апаратуры, пацвердзілі, што гэтыя мэтавыя паразы не могуць быць апаратным скажэннем, бо шматразовы паўтор тамаграфіі аднаго і таго ж кліента пры паўторы і зробленыя пад рознымі кутамі, вуглами здымкі даюць тыя ж самыя фармаванні кольцаў на здымках, якія заўсёды з'яўляюцца ў адным і тым жа самым месцы. Клеткі мозгу, якія атрымліваюць канфлікт, адпраўляюць біялагічныя сігналы на адпаведныя клеткі органа і выклікаючы два роды зменаў. Гэта ці рост тканіны, гэта значыць рост пухліны, ці страты тканіны, гэта значыць функцыянальныя страты. І ўсё гэта адбываецца ў залежнасці ад таго, які мазгавы пласт атрымлівае шок і які участак мозга атрымлівае гэты шок. Таму што весь мозг, ён заніраваны і кожны участак мозга адказвае за вырашэнне розных канфліктаў псіхалагічных. Гэта адбываецца таму, што за час нашай гістарычнай эвалюцыі кожная вобласць мозгу была запраграмаваная прыродай імгненна рэагаваць на канфлікты, якія могуць пагражаць нашаму выжыванню. Напрыклад, ствол мозгу ці старажытная частка мозгу праграмуецца з асноўнымі пытаннямі выжывання, такімі як дыханне, размнажэнне ці сілкаванне. А самая маладая частка мозгу, кара галаўнога мозгу, больш звязаная з сацыяльнай і тэрытарыяльнай тэматыкамі. Да таго часу доктор Хамер праштудаваў 170 гісторыяў хвароб і акрамя таго, акрамя новых яшчэ раз прагледзіў і старыя выпадкі і пастараўся іх сістэматызаваць у выглядзе табліцы. Табліца была так: род канфлікту, уражаны орган. Канфлікт, орган. Але яшчэ ў яго даследаваннях была трайная сувязь. Психика, значит, конфликт, участок мозгу, орган, конфликт, психичный, ти биологичный конфликт, участок мозгу, орган, хворы. Это дозволило доктору Хамеру зауважить, что, например, рак у шейки матки заўсёды адпавядаў спецыфічны канфлікт перажывання, які носіць сексуальны характар. Рак у грудзей папярэднічаў спектр чалавечых канфліктаў. Часта гэта быў канфлікт паміж маці і дзіця. Напрыклад, дзіця патрапіла пад машыну, і маці пачынала сябе вінаваціць, што не ўтрымала яго, ці вінаваціць сябе ў тым, што, напрыклад, не можа дапамагчы свайму дзіцяці. Рак яечнікаў выклікаўся канфліктам генітальна-анальнага перажывання. І так паміж зместам канфлікту і пашкоджаным органам прасочвалася яўная ўзаемасувязь. Гэта і стала другім важным адкрыццём. Зноў ва сне да доктора Хамера з'явіўся сын і пацвердзіў яму, што бацька на правільным шляху і заклікаў яго давесці справу да канца. Зараз ужо доктор Хамер заняўся спячымі злаякаснымі пухлінамі,
Ён намагаўся зразумець, чаму і калі яны спяць. І вось яго нарэшце азарыла. Заўсёды, калі пацыент здаравеў, канфлікт, які выклікаў хваробу, быў ухілены. Напрыклад, калі сына пасля аварыі ўдалося выратаваць і вылечыць, ад яе наступстваў тады у псіхіцы бацькоў знікаў канфлікт і хвароба праходзіла. У процілеглым выпадку пацыент альбо паміраў, альбо хвароба не заходзіла і нават прагрэсавала. І зноў у сне сын пацвердзіў правільнасць назірання доктара Хамера. І хіба гэта не містыка? І зноў жа ж у сне сын доктара рэкамендаваў яму апублікаваць гэтыя адкрыцці. Пасля рэферата і даклада перад калегамі клінікі доктар Хамер быў зволены. Але ён не здаваўся. Доктор Хамер адкрыў уласную клініку. Праўда, яе хутка прыкрылі. І калі яе закрывалі, то яе руйнавалі бульдозерамі. Чаму так? А тут эканамічная цікавасць. Проста элементарна палічыце, колькі каштуе лячэнне онкалагічных клініках і колькі каштуе адна доза хіміятэрапіі, напрыклад. Толькі адна. Так вось, клініку доктара Хамера зруйнавалі бульдозерамі, але доктар Хамер ездзіў з дакладамі сваімі па ўсёй Еўропе. Ва ўласнай друкарні друкаваў вынікі сваёй дальнейшай працы на карысць хворых людзей і на карысць усяму чалавецтву і навуцы. У 84 годзе, напрыклад, у сваёй друкарні ўласнай доктар Хамер надрукаваў сваю першую кнігу, якая называлася «Рак. Захворыванне душы». У 81 годзе доктар Хамер падаў у Цюбінскі ўніверсітэт манускрыпт сваёй доктарскай дысертацыі. Аднак без тлумачэнняў яна ў 82 годзе была адхілена. У 86 годзе суд абавязаў універсітэт разгледзець гэтую працу, але універсітэт прыгнараваў пастанову суда, і праца зноў была не разгледжана. У 85 годзе, за год да гэтага, пасля 29 гадоў шлюбу і выхавання чацвёрых дзяцей ва ўзросце 50 гадоў, жонка Хамера, Зінгрыд Хамер памерла. Яна не вынесла ўсё яшчэ працяглых падкопаў сям'і прынца Савоі. І яна памерла не ад раку, як адразу яе дыягназавалі рак, і ей прагназавалі смерць ад раку, прадказывалі калегі-анколагі. А Зінгрыд Хамер памерла ад інфаркту. Далей што? У 86 годзе ганенні на доктара Хамер дасягнулі апагею. Абласны суд горада Кобленца вынес пастанову аб забароне на яго прафесію, і ліцэнзія доктара Хамера на медыцынскую практыку была адклікана. У 94 годзе ўжо іншы суд паўторна прымушае Цюбінскі ўніверсітэт разглядзець доктарскую дысертацыю доктара Хамера, але і на гэты раз універсітэт ігнаруе пастанову суда. У 97 годзе на аснове сваіх назіранняў, а да гэтага часу ім было вывучана ўжо больш за 10 тысяч клінічных выпадкаў захворвання. 10 тысяч. Доктар Хамер пашырае сваю сістэму да 5 біялагічных законаў прыроды. Гэтым законам прыроды мы прысвяцім асобныя сустрэчы. Дарэчы, гэта вельмі простыя для разумення любому чалавеку, который умее думаць, прынцыпы прыроды, которые павінны знаць
мы з вами усе. Так вось, мы гэтым законам прыроды прысвяцім асобныя сустрэчы, таму падпісвайцеся на нас у Інстаграме, Тэлеграме, ва ўсіх сацыяльных сетках можна знайсці наша цветразуменне. Але зараз падцягнем апісанне навуковага шляху доктара Хамера, навуковага і гераічнага. Да 1997 года доктар Хамер валодаў клінікамі ў Нямеччыне, Бельгіі, Італіі, Аўстрыі, Нідэрландах, а сам пры гэтым пражываў у Нарвегіі. У 97 годзе доктар Хамер быў арыштаваны і прыгавораны да 19 гадоў турэмнага зняволення за тое, што даў тром людзям бясплатную медыцынскую кансультацыю без медыцынскай ліцэнзіі. 19 месяцаў турмы. Для параўнання прывядзём інфармацыю аб тым, што ў 91 годзе, праз 13 гадоў пасля забойства Дзірка Хамера, это значыць сына доктара Хамера, Віктар Эмануэль фон Саваен, прынц Італіі забойца, быў прыгавораны ўсяго толькі да 6 месяцаў умоўна за незаконнае захоўванне зброі. Калі доктар Хамер быў арыштаваны, паліцыя канфіскавала дадзеныя яго пацыентаў. І пасля адзін пракурор быў змушаны прызнаць на судзе, што з 6500 пацыентаў з пастаўленым дыягназам рак, як мінімум 6000 былі яшчэ жывыя. У дальнейшым будзе зноў жа суд прызнае тое, што эфектыўнасць методыкі лячэння раку і анкалагічных хвароб, якую распрацаваў доктар Хамер, мае вельмі вялікую эфектыўнасць і у параўнанні з класічнай медыцынай, калі праводзяцца аперацыі хірургічныя, праводзіцца рознага медыкаментознае лячэнне, хіміятэрапія і радыёаблучэнне, то гэта вельмі на парадкі больш эфектыўны метад доктар Хамер адкрыў. Тым не менш, дагэтуль універсітэт Цюбінгена адмаўляецца, нагледзячы на судовыя пастановы 86 годзе, 94 годах, правесці праверку навуковай працы доктара Хамера. Акрамя таго, афіцыйная медыцына адмаўляецца зацвердзіць германскую новую медыцыну, нагледзячы на шматлікія праверкі як лекараў, так і прафесійных асацыяцый. І, як мы ўжо казалі, 3 мая 97 года па май 98 года доктар Хамер знаходзіўся ў кёльнскай турме за таго, што тры разы бясплатна інфармаваў людзей па іх просьбе аб законах новай нямецкай медыцыны. І пасля выхаду з турмы, ўжо ў верасні 98 года, у анкалагічным інстытуце Браціславы і ў бальніцы горада Тырны доктар Хамер прадэманстраваў на абследаванні 7 хворых з больш чым 20 захворэннямі дзейнасць гэтых законаў. Гэта адбылося ў 98 годзе ў інстытуце Браціславы і бальніцы горада Тырна. Пры гэтым прысутнічалі прарэктар універсітэта Тырны, дэкан факультэта, 10 дацэнтаў і прафесараў. У сваім заключэнні гэтыя паважаныя дактары, навукоўцы, акрамя пахвальных слоў у адрас доктара Хамера, напісалі, што лічаць пажаданым новую нямецкую медыцыну як мага хутчэй увасобіць у жыццё. Яшчэ ў 93 годзе у Аўстрыі, у горадзе Бургаў, дзейнасць законаў біялагічных законаў, які адкрыў доктар Хамер, была пацверджана для 12 хворых для выпадкаў раку, псіхозу, дыябету, пухліны галаўнога мозгу, саркомы, нейрадэрміту,
і мультыпле склерозу. У 2004 годзе доктара садзяць на 3 гады ў французскую турму з-за таго, што ён у 93 годзе даў па тэлефону згоду паглядзець кампутарную тамаграфію адной хворай жанчыны. Ужо на 3 гады. На шчасце, масавыя дэманстрацыі пратэсту, якія адбыліся у Берліне, дапамаглі вызваць яго з турмы раней за гэты тэрмін. Нават мы такога не ведаем, мы не ведаем такіх яшчэ прыкладаў, каб абараніць доктара, адбываліся масавыя дэманстрацыі, напрыклад, у Берліне. Што было далей? Пасля ўсяго гэтага доктар Хамер жыў у добраахвотным выгнанні ў Іспаніі, і гэта было да сакавіка 2007 года, калі ўжо іспанскія медыцынскія ўлады таксама яго не судзілі, прызнаўшы яго адказным за непазбежныя смерці. Пасля гэтага ён з'язджае ў Нарвегію і адчыняе прыватны універсітэт у Зандэ-Фёрдзе ў Нарвегіі. Але лекцыі па тэорыі новай нямецкай медыцыны можна паслухаць у шматлікіх гарадах ФРГ, Швейцарыі і Аўстрыі. Цікава адзначыць, што ў 79 годзе аўстрыйскі лекар Смолнінг выдаў кніжку, у якой таксама выказаў важнасць псіхалагічнага канфлікту ва ўзнікненні раку. Ён даказаў, што ракавыя клеткі не мутанты, а што ў іх за змены у галіне гена рэпрэсара адраджаецца першабытная праграма клеткі. Энергію для такой змены пастаўляе псіхіка. Смолінг разаслаў сваю кнігу ва ўсе буйныя сусветныя анкалагічныя цэнтры і атрымаў амаль адусюль толькі дрэнныя каментары, якія адхілялі гэту канцэпцыю. Кніга гэтага навукоўцы Смолнінга называецца «Дэмаскіроўка ракавай праблемы, вырашэнне загадкі і рэвалюцыйныя наступствы для прадухілення, ранняга распазнання і лячэння». Знізу, для тых, хто захоча яе пачытаць у арыгінале на нямецкай мове, я яе назву напішу пад гэтым відэа у каментары. Не ў каментары, а ў апісанні гэтага відэа. Таму у нейкай ступені ідэя анкапсіхалогіі, можна сказаць, ужо лунала ў паветры, але была доктарам Хамерам больш дакладна даследавана, прапрацавана, больш глыбока праверана і пацверджана на клінічнай практыцы. Грунтуючыся больш чым на 50 тысячах гісторый хвароб, на працягу многіх гадоў доктар Хамер пабудаваў тэорыю, згодна з якой асновай кожнага захворывання з'яўляецца пэўны від псіхалагічнай траўмы. Напрыклад, у выпадку з бежанцамі, у сувязі са страхам і рызыкай абязвожвання, гэта таксама мы пагаворым больш падрабязна на адной з сустрэч нашых, але цяпер коротенька скажу, у выпадку з бежанцамі пачынаюць выпрацоўвацца злаякасныя клеткі зборных трубачак нырак. Тут сэнс такі. Мы з вамі, вынік усей эвалюцыі жыцця на нашай планеце на працягу мільярдаў гадоў. І у нас мы атрымалі ад прыроды, ад нашай эвалюцыі, калі мяне добра чуваць, напішыце хто-небудзь ок. У падарунак ад нашай эвалюцыі жыцця на планеце
мы атрымалі, можна сказаць, досвед шмат якіх царстваў прыроды. Нават, напрыклад, мы ведаем, што ўсё жыццё некалі выйшла на адпаведным этапу эвалюцыі з акіяну, з мора. І як памятаеце, у школе мы памятаеце, у школе мы з вамі вывучалі, як развіваецца эмбрыён у чалавека, як з адной клетачкі, з яйцаклеткі, сперматазоіда узнікае жыццё, і як гэты эмбрыён падчас свайго развіцця у жывоціку у сваёй матулі паўтарае, можна сказаць, розныя іныя этапы развіцця жыцця на зямлі. Там можна бачыць зародыш рыбкі, зародыш яшчаркі, зародыш таких жыўнасцяў, так? І вось, напрыклад, у нас з вамі з тых часоў, як жыццё было толькі ў акіяне, у нашых ДНК, у нашых генах заложена такая запраграмаваная такая інфармацыя, што, напрыклад, калі рыбу выкідывае хваляй на бераг, што трэба рыбіне, каб выжыць? Рыбіне, каб выжыць, трэба не высахнуць, трэба зберагчы вільгаць ваду ў сваім арганізме, каб сонца не выпарыла гэту вільгаць, каб даляжаць на гэтым беразе да наступнага прыліву. І для гэтага у рыбіны, можна сказаць, зборныя ці сасальныя трубачкі нырак блакуюцца, сціскаюцца, і такім чынам рыбіна можа выжыць да наступнага прыліву. І калі чалавек чуе сябе таксама выкінутым са сваёй стыхіі, калі ён чуе кінутым, напрыклад, сваёй раднёй, сваёй дзяржавай, нікому не патрэбным, то ягоная псіхіка таксама пры пэўных абставінах можа запусціць такі ж самы працэс, як у той рыбіны, которая ляжыць на сухім пляжы і чакае, пакуль надыдзе прыліў, і яна зможа выжыць. Разумееце? У 15-ці, прадоўжым з доктарам Хамерам, у 15 тысячах гісторый хвароб доктару Хамеру удалося дакументальна запратакаляваць сувязь паміж гэтым пачатковым сіндромам і наступным развіццём хваробы. Падрабязна запратакаваць. Правільнасць падыходу новай германскай медыцыны пацвярджаецца найноўшымі даследаваннямі. Ужо арганізавана некалькі соцень навуковых цэнтраў і інстытутаў. У Іспаніі новую нямецкую медыцыну называюць нават свяшчэннай медыцынай. Доктар Хамер памёр 2 ліпеня 2017 года у Нарвегіі ва ўзросце 82 гады пасля перажытага інсульту. Не так, як яму прагназавалі, што ён памрэ ад анкалогіі, не, ён памёр ад інсульту, што таксама пацвердзіла практычна псіхасаматычную тэорыю доктара Хамера. Таму што сітуацыя, у якую ён трапіў, якраз і вядзе да інсульту. Ну, аб гэтым пагутарым яшчэ як-небудзь. Дарэчы, на маім сайце ёсць раздзел «Псіхасаматыка», дзе вельмі падрабязна з розных крыніц я сабраў інфармацыю пра псіхасаматычныя прычыны розных хваробаў. За гэту інфармацыю я збіраў
пачынаючы з 2001 года. У гэтым годзе ўжо будзе споўнілася 22 гады маёй працы. І чаму мяне так зацікавіла новая нямецкая медыцына? Таму што, займаючыся 20 гадоў псіхасаматыкай, рознымі накірункамі псіхасаматыкі, калі я пазнаёміўся з новай нямецкай медыцынай доктара Хамера, то зразумеў, што на сённяшні дзень гэта самы дзейны метад, сама дзейная методыка у дыагностыцы і прапрацоўцы псіхасаматычных прычын самых разнастайных хваробаў. Ну, але, на жаль, доктар Хамер памёр. Дзякуе, але трэба дзякаваць Бога, што быў такі легендарны чалавек. І гэты дзіўны доктар, геніяльны вучоны, незалежны даследчык, пакінуў нам пасля сябе уласную, самую эфектыўную на сённяшні дзень методыку, метадалогію псіхасаматыкі, якую, паўтаруся, называюць новая нямецкая медыцына альбо германская новая медыцына ці свяшчэнная медыцына. І у наступных нашых падчас наступных нашых сустрэч мы, ну, таксама па вашых жаданнях, па вашых патрабаваннях, калі вы будзеце мне напамінаць, мне напамінаць і прасіць, калі будзеце гэтым відэа дзяліцца са сваімі блізкімі, са сваімі знаёмымі, са сваімі калегамі, з усімі, хто хоча быць здаровым, хто яшчэ сам не хварэе і не хоча быць хворым. Калі вы будзеце самі зацікаўлены ў тым, каб мы разглядалі гэты методыкі, то мы на нашых сустрэчах будзем гэтым займацца. Ну, а цяпер, калі ласка, пытанні. Прашу задаваць мне пытанні. І пакуль вы будзеце пісаць пытанні, я напомню, што буду вельмі задаволены, калі вы будзеце падпісавацца, ставіць лайкі, пісаць каментары, пісаць свае думкі, дзяліцца гэтым відэа з усімі сваімі сябрамі, са сваімі падпісчыкамі. Пакуль вы пішаце свае каментары, свае пытанні, так. Пакуль што няма пытанняў. Пакуль вы пішаце, ці была у мяне практыка выкарыстання новай нямецкай медыцыны. Канешне, была. Як я ўжо сказаў, я з 2001 году актыўна цікаўлюся і практыкую новую нямецкую псіхасаматыку ўвогуле. З новай нямецкай медыцынай я пазнаёміўся гадоў 5 назад і зразумеў, што гэта нешта проста фантастычнае. Тым больш пасля доктара Хамера засталося вельмі шмат матэрыялаў, створаныя інтэрнэт-старонкі, прысвечаныя даследаванню. Ёсць шмат вучняў доктара Хамера. Нямецкую новую медыцыну я таксама выкарыстоўваў за гэты 5 гадоў і не раз. І нават недавно атрымаў з горада Владивостока. На мінулым тыдні я атрымаў такую ўдзячнасць. Справа ў тым, што калі я пакінуў Беларусь, пераехаў у Польшчу, то ў мяне змяніўся нумар тэлефона. Але застаўся
WhatsApp на старым тэлефоне. У той WhatsApp я цэлы год не заходзіў. І вось на мінулым тыдні я заходжу ў WhatsApp, і там якраз паведамленне з Уладзівастоку, гэта далёкі ўсход Расіі, паведамленне ад адной жанчыны, которую кансультаваў перад тым, як выехаў з Беларусі. І яна дзякавала за тое, што у яе урачы вельмі здзівіліся, што не знайшлі некіх слядоў той пухліны, вельмі вялікай, якая была ў яе ў жаночых палавых органах год назад. Мы з ёй вельмі глыбока прапрацоўвалі усю гэту тэматыку па метадах новай нямецкай медыцыны. Ну, як гаворыцца, слава Богу, гэта толькі адзін такі прыемны прыклад выкарыстання гэтай метадалогіі. Шмат цяпер самай рознай інфармацыі ў інтэрнэце пра доктара Хамера, вельмі шмат хто скептычна адносіцца, але часцей за ўсё скептычна адносяцца людзі, которые не вывучаюць, а толькі чуюць гэта і разумеюць, што гэта можа ускалыхнуць іх жыццё, што гэта можа неяк пагражаць іх бізнесу, іх клініцы, і яны распаўсюджваюць вельмі негатыўную інфармацыю пра гэту методыку. Так. Так, пытанне. Ці ёсць у вас працы, кнігі па псіхасаматыцы? Калі вы переехалі ў Польшу, дзе цяпер працуеце? У мяне ёсць цэлы шэраг кніг, але непасрэдна па псіхасаматыцы кніга ў напісанні. Яна гатова адсоткаў на 70. Гэта кніга будзе синтезовать все беды по психосоматике, которые я отримал и которые мой досвід, веды теоретичные, досвід практичный. Не ведаю, коли я ее напишу. Але хочу сказать, что у одной из моих книг, якая называется «Скарбы сусветной мудрости», одна з часток, одна з сямі частак кнігі прысвечана тэме здароўя. І у той кніжцы, як я ўжо сказаў, «Скарбы сусветнай мудрасці», у частцы, прысвечанай здароўю, сабраныя вельмі-вельмі такія фундаментальныя, не толькі псіхасаматычныя, а і духоўныя прычыны розных захворванняў, вельмі розных. Калі будзеце напамінаць, калі будзеце пісаць пра гэта ў каментарах, то я буду неяк рэагаваць і, можа, пагаворым і пра тую кніжку, і пра тую частку кніжкі, звязаную са здароўем. Ну і мою кнігу па псіхасаматыцы абяцаю як-небудзь закончыць. Это будзе цудоўная кніжка. Усе кніжкі, хачу расказаць, што я пішу ў першую чаргу для сябе. Проста калі я пачынаю што-небудзь капаць, то атрымліваецца звычайна кніжка. Калі якой-небудзь тэмы зацікавлюся, начинаю вельмі глыбока вывучаць гэта пытанне, і атрымліваецца цудоўная кніжка, як звычайна, яна становіцца бестселерам. Калі я пераехаў у Польшу, у Польшчы я жыву год, напэўна, 3 месяцы, з кастрычніка мінулага году. Жыву ў цудоўным горадзе Вроцлав, у самым прыгожым горадзе Еўропы, Німеччина, тим і Польща, в самому теплому городі Польщі. І
працую я сам сябе, як заўсёды, займаюся незалежнымі даследаваннямі, вучуся ў медыцынскай школе, у польскай медыцынскай школе. І анансую запуск свайго новага праекта па развіццю мышлення, па развіццю метадаў думання, па развіццю нашых здольнасцяў пазнання. І у тым ліку можна будзе у межах майго праекта вучыцца таксама і метадам біялагічнага мышлення, падставы якога паклаў у сваёй канцэпцыі, у сваіх кніжках, у сваім вучэнні доктар Хамер. Мы вучым усе ў школе такую навуку, як біялогія. Праўда, доктар Хамер называў не біялогія, а біялогіка. Это значыць логіка прыроды. Так вось, мы біялогію вучым у школе, а не выкарыстоўваем яе ў жыцці. А доктар Хамер сваімі даследаваннямі, сваёй практыкай паказаў, што біялогія вельмі цудоўна, законы прыроды, законы біялогіі ці біялогікі вельмі цудоўна выкарыстоўваюцца для таго, каб зразумець нават псіхічныя, псіхалагічныя і метафізічныя прычыны амаль што ўсіх захворванняў. У рамках майго новага праекта мы будзем вывучаць розныя накірункі мыслення чалавека. Это будзе і аналітычнае мысленне, і біялагічнае мысленне, і глабальнае мысленне, і метафізічнае мысленне. Такое мысленне, якое дапамагае нам зразумець першапрычыны, знайсці вышэйшыя сэнсы і прызначэнні з'яваў, якія адбываюцца, і прымаць эфектыўныя рашэнні. Усе свае веды я зараз сінтэзую от такім накірунку, як светаразуменне. І вельмі хутка гэты праект будзе запушчаны. Дзе можна набыць мае кніжкі? Надрукаваныя кніжкі цяпер, раней яны прадаваліся цудоўна ў Маскве. Я разарваўшы кантракты з выдавецтвам маскоўскім, таму надрукаваных кніг цяпер набыць нідзе нельга, але іх можна набыць у электронным выглядзе, зайшоўшы на мой сайт Жалевічко ў інтэрнэце. Сябры, калі ласка, задавайце пытанні, што вас зацікавіла у тым, што я расказаў пра доктара Хамера. Для таго, каб гэта вам расказаць, мне прыйшлося працаваць з біяграфічнымі звесткамі пра доктара Хамера на розных мовах, перакладаць на нашую родную мову з нямецкай, ангельскай моваў. І я лічу, што гэты матэрыял, которым я з вамі падзяліўся пра жыццёвы шлях доктара Хамера і пра гісторыю яго адкрыцця, такога поўнага матэрыялу ў інтэрнэце больш няма. Для таго я вам сёння яго падарую. А вы, калі ласка, падаруйце гэты матэрыял сваім сябрам. Дзе яшчэ вы вучыліся, акрамя медыцынскай школы ў Польшчы? Чула, што вы шмат падарожнічаеце, падарожнічалі. Я вучыўся шмат. Дзе я пачынаў вучобу спачатку? У Беларусі. У 2000 годзе так здарылася, што быў лепшым выпускніком Беларускага дзяржаўнага ўніверсітэта. Закончыў адразу два факультэты. І па аднаму са сваіх дыпломаў я аналітык,
І па жыцці я аналітык, даследчык. Пасля гэтага, пасля беларускага дзяржаўнага універсітэта я таксама вучыўся у Москве, у Злучаных Штатах Амерыкі, у Індыі, у розных установах, звязаных з даследаваннямі, з метадалогіяй даследаванняў, з аналітычным мышленнем, са здароўем, вывучаў аюрведу, псіхасаматыку, вестэральную тэрапію, цыгун, усходнюю медыцыну увагуле. Ведаеце, свой спісак усіх сваіх нейкіх такіх школ я размясціў на сваёй старонцы ў інтэрнэце. Ну, зараз вам не моцна будзе гэта слухаць, калі я буду зачытаваць. Таму коротка скажу, што вучыўся шмат дзе і прадаўжаю вучыцца далей. І лічу самым эфектыўным у наш век такі метад, як самаадукацыя і самаразвіццё. І ну, але гэта ўжо тэма нашых другіх сустрэч. Добра. Было вельмі цікава. Дзякую, дзякую. Добра, дарагія сябры. Калі ў вас няма пытанняў, дзякую вас за ўвагу. Следзіце за наступнымі эфірамі. Дзяліцеся, рэпосціце, дзяліцеся гэтым відэа. Няхай, ведаеце, можа, мы тут і не размаўлялі ні пры якія метадалогіі непасрэдна звязаныя з псіхасаматыкай. Але я лічу, што жыццёвы прыклад доктара Хаммера, гісторыя яго даследавання, гэта цудоўнае пацверджанне, што псіхасаматыка працуе. І нават тых крыніц, тых кніг, ксёнджык, которые я указал подчас нашей сегодняшней встречи, может быть, для некого достатково, когда человек послухает, загуглить на вот новая немецкая медицина доктора Хаммера, или новая германская медицина, или те прозвища науковцев, которые я называл, и так само у описании до этого видео я размещу эти прозвища. Человек, который змагаецца за сваё здароўе, который змагаецца за сваё здароўе, і яму трапіць ўжо гэта інфармацыя, прычым гэта інфармацыя будзе надзейная, вельмі надзейная, то ён можа атрымаць яшчэ большую веру ў тое, што ён стане здоровым. На развітанне расскажу такую речь яшчэ пра доктора Хаммера. Крыху забягу уперад. Я вам паабяцаў, што калі вы будзеце пісаць каментары, то мы будзем і далей сустракацца на гэты тэмат. Але крыху забягу уперад, я скажу, што доктор Хаммер лічыў і даказаў у сваіх даследаваннях, што хвароб няма. Ёсць не хваробы, ёсць спецыяльныя біялагічныя праграмы прыроды. І іх з імі не трэба канфліктаваць, бароцца, змагацца, вальчыцца. Ім трэба дапамагаць выконваць іх прыродную функцыю. Таму што гэта як прынцып айкідо. Разумееце? І кожную хваробу мы можам зразумець, дзякуючы псіхасаматыцы і новай немецкай медыцыне ў прыватнасці, мы можам лепш зразумець сваю хваробу.
і дапамагчы ёй дапамагаць нам. Вось. Таму хвароб няма, а ёсць толькі спецыяльныя біялагічныя праграмы прыроды, якія прызначаныя нам дапамагаць у вырашэнні жыццёва цяжкіх сітуацый. Калі няма пытанняў, тады дзякую вас за ўвагу. Да наступных нашых сустрэчаў на праекце светаразумення. Да пабачэння. Цяпер трэба неяк выключыць гэту сістэму. А як яе выключыць?